Вітаем, шановне господарство, з вами канал Торт. І сьогодні ми паспрабуем адказаць на ваши хвалючыя пытанні і трохі удасканаліць ваши веды пра ліцэй. Напэўна, першае пытанне, якое можа ўзнікнуць, ці кожны можа паспрабаваць паступіць у ліцэй. І адказ на гэта просты. Так, канешне, кожны жадаючы можа паспрабаваць паступіць у ліцэй у незалежнасці ад таго, мінчанін ён ці іншагародні, скончыў гімназію ці звычайную школу. Ну і наступнае пытанне, якое вас можа турбаваць. Як менавіта можна паступіць у ліцэй? Каб паступіць у ліцэй, трэба мець, па-першае, жаданне, па-другое, дастатную адзнаку паводзін і, па-трэцяе, скласці іспыты па профільных прадметах. Якая форма іспыту? Это пісьмовае заданне, якія складае Рэспубліканскі інстытут кантроля ведаў і выключна па школьнай праграме. Таму і рыхтавацца мы раім па школьных падручніках, але і ліцэй заўсёды рады вам дапамагчы. У ліцэя існуе свой офлайн-курс падрыхтоўкі да паступлення «Вечаровы ліцэй». Заняткі праходзяць 2 разы на тыдзень з 16:30 па 19 гадзіну. Запісацца можна абсалютна ў любы момант, але трэба разумець, што застаецца ўсё менш і менш часу, таму трэба думаць пра гэта зараз. Таксама для тых, хто не можа прыходзіць у ліцэй на офлайн-заняткі, у нас існуе онлайн-школа «Ліцэй без меж», у якой можна навучацца абсалютна ў любой кропцы свету. А таксама трэба адзначыць, што ў нас ёсць экспрэс-курсы для тых, хто хоча проста паўтарыць і хутка сістэматызаваць матэрыял перад экзаменам. Добра, з экзаменамі больш-менш вызначыліся. А які ж ліцэй дае магчымасці для паступлення? Нашы ліцэісты – удзельнікі і пераможцы рэспубліканскіх і міжнародных алімпіяд, што сведчыць пра іх высокі ўзровень падрыхтоўкі. Ну і, безумоўна, ліцэй вельмі цесна павязаны з БДУ. Гэта была больш афіцыйная частка, а зараз жа перайдзем да больш жыццёвых пытанняў. А для гэтага мы зноў звернемся да нашых ліцэістаў. Вучоба падзяляецца на 4 чвэрці з вакацыямі паміж імі, як і паўсюль. Атэстацыя па некаторых прадметах адбываецца за чвэрць, а па некаторых за траместр. Вучэбны дзень складаецца з 3 альбо 4 пар процілегласцю 1 гадзіна 30 хвілін. Але паміж двума паловамі ёсць перапынкі ад 5 до 25 хвілін. Па профільных прадметах нагрузка шмат велічэй за школьную праграму, але ўсё ж такі ўсё індывідуальна, і гэта залежыць ад вашага настаўніка і асабістага прадмета. Па няпрофільных прадметах нагрузка залежыць ужо ад вас саміх, таму вы можаце сумленна выконваць усе заданні ці знайсці шляхі, каб трохі зрабіць сваё ліцэйскае жыццё лягчэй. Ці ёсць у ліцэі электронны дзённік? Так, у ліцэі ёсць электронны дзённік. Таксама вы можаце весці папяровы, але яны не з'яўляюцца абавязковымі для ўсіх. У ліцэй не любіць правулы, таму пажадана пары ўсё ж не прапускаць. Які ў ліцэі стыль адзення? Ну, тут усё даволі зразумела, афіцыйны стыль. Ці здаюць ліцэісты С і ЦТ пасля 11 класа? Так, мы таксама рыхтуемся да экзаменаў, ходзім на РТ і здаем, як усе астатнія. А зараз мы пераходзім да самых смачных пытанняў пра ліцэй, таму што мы дзе? У сталоўцы ліцэя Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ведаеце, што я вам скажу пра нашу ежу? Яна у цэлым, як і ў іншых сталоўках Мінска, але яна смачнейшая, паверце мне. І, акрамя асноўнай ежы, вы заўсёды можаце набыць ежу ў буфеце. Інтэрнатнікі харчуюцца па талонах і на дзень 5 штук. Сняданак, абед, полднік, вячэра і другая вячэра. Ежа па талонах трошачкі адрозніваецца ад астатняй, але не па якасці, а толькі па сваіх складавых. Калі ж рабяты хацяць штосьці набыць у буфеце, то яны гэта робяць проста за свае грошы па звычайных коштах. І так, ёсць яшчэ льготы для шматдзетных сем'яў, але ў іх льготы толькі на 2 талоны. Полднік альбо абед. Ці ёсць у вас спецыяльны час, каб пахарчавацца? Ну, не, але у вас ёсць усе перапынкі, калі вы можаце прыйсці ў сталоўку і ў любы момант пакушаць і атрымаць асалоду ад ліцэйскай ежы і атмасферы сталоўкі. Калі я іншагародні, іспыты мне трэба будзе пісаць у Менску? Так, экзамены ўсе, нават іншагародні пішуць у Менску. Калі я паступлю, дзе я буду жыць? Калі вы паступіце ў ліцэй, вы будзеце жыць у інтэрнаце, які знаходзіцца на Кастрычніцкай 2. Наколькі далёка інтэрнат знаходзіцца ад ліцэя?
Знаходзіцца ён зусім недалёка, у 7 хвілінах пешшу. Якія умовы ў інтэрнаце? Вы будете жыць у блоку, які складаецца з 2 пакояў, прыбіральні і ванны. У кожным пакоі звычайна жыве 3 чалавекі. Кухня адзіная на паверх. Дзе я буду жыць на вакацыях? На вакацыях усе павінны з'ехаць з інтэрнату. Калі вы алімпіяднік, вы маеце магчымасць застацца ў інтэрнаце на тыдзень зімовых вакацый, але з дазволу адміністрацыі. Дарэчы, пераехаць у інтэрнат і жыць там гэта дорага? Ну, для каго як? Можна поўнасцю закупіцца тэхнікай тыпу імбрыка, а можна проста спадзявацца, што гэта ёсць у твайго суседа. Вось. Што датычыцца умоў жыцця, самого жыцця, то тут усё індывідуальна, таму што можна сказаць, што вы упершыню апынецеся ва ўмовах самастойнага жыцця і вам вырашаць, колькі разоў, калі хадзіць у краму, і ўсе астатнія траты будуць па вашай волі і на вас. Якія правілы ў інтэрнаце? Ёсць выхавацелі, сацыяльныя педагогі, якія кантралююць, каб вы былі ў інтэрнаце да 22 гадзіны, і каб вы былі ў сваіх пакоях да 23 гадзіны. Також кожны тыдзень ёсць такі цудоўны дзень, як чысты чацвер, у які кантралююць чысціню ў вашых блоках. Я люблю сцэну, займалася танцамі альбо вакалам. Ці ёсць у мяне магчымасць праявіцца ў ліцэі? Канешне, калі вы актыўны чалавек, у вас ёсць усе магчымасці для таго, каб развівацца ў гэтым плане ў ліцэі, таму што у нас ёсць цудоўная актавая залі, ёсць зімовы сад, у якім даволі часта праходзяць розных кшталту мерапрыемствы і імпрэзы. Таму калі вы маеце нейкі патэнцыял і жаданне, у вас ёсць усе ўмовы і магчымасці для таго, каб рэалізаваць сябе тут. А вось якія ёсць пляцоўкі для самаразвіцця? Больш грунтоўна, гэта, напрыклад, ліцэйскі YouTube-канал «Торт», на якім вы зараз глядзіце гэта відэа, таксама газета «Рукі», таксама дэбатны клуб. Што яшчэ? Можа быць канферансы, пастаноўкі, рознага кшталту канцэрты. Гэта таксама даволі такая грунтоўная і пастаянная рэч, якая ёсць у ліцэі, але ўсё залежыць таксама ад вашага жадання, напрыклад, уводзіць штосьці новае, спрабаваць і проста сябе рэалізоўваць, тут жыць у кайф. А якія ў ліцэі ёсць спартыўныя магчымасці? У ліцэі ёсць вельмі шмат спартыўных магчымасцяў, таму што ліцэісты ствараюць свае асобныя каманды, яны актыўна займаюцца баскетболам, футболам, ну а самая любімая гульня ліцэя гэта, мабыць, рынга. Мабыць, ёсць пытанне пра НПК. Ці праводзяцца яны ў ліцэі? Канешне, яны праводзяцца штогод, і у кожнага ёсць магчымасць зрабіць працу і выступіць як навуковы маленькі эксперт. Так. Йоу. І гэта бліц. Якая твоя любимая ежа у столовце? Это вот эти вот песочные булочки, поцелуйчик, они невероятные. И еще я люблю рыбные котлеты, не осуждайте, но они правда вкусные. Плов. Вопрос тяжелый, я, наверное, скажу борщ, гречка и куриная котлета. Як ты любишь проводить вольный час у ліцеї? Вольный час? Працаваць над лицейскими мероприятиями. Сидеть в актовой зале за сценой, либо же в старостате, делать дискотеки, подложки, организовать всякие мероприятия. Очень люблю ходить на пары. Очень люблю ходить на пары, посещаю абсолютно все и всем рекомендую. Еще, конечно, очень интересно сидеть в старостате и разговаривать с людьми, которые находятся вокруг тебя. Что тебе больше за все турбуе у ліцеі? Виктор Вячеславович Есин. Адсутнасць магчымасці ў ім правесці ноч. Я не хочу траціць столькі часу, каб дабірацца до сваёй хаты. Что ён хутка скончыцца. Это самое страшное, ребята. Мы паспрабавалі адказаць на ўсе магчымыя пытанні стасоўна ліцэя, якія калісьці турбавалі і нас. Спадзяемся, відэа было карысным для вас і гэтых пытанняў у вас не засталося. Ну, а зараз час развітацца. З вами быў ліцейскі канал «Торт». Ставьте подобайки и подписывайтесь на канал. Чакаем вас у ліцея БДУ.